2 дня, что они только не творили со мной. И даже в мозги залезли. Лукашенко прайшоў поўнае медычнае абследаванне. Першы раз паводле яго самога. Чым тады займаліся лекары Лукашэнкі цягам 31 году, калі ён толькі цяпер упершыню прайшоў поўны медычны агляд, пытае доктар Станіслаў Салавей. Я рад. Все нормально. Але афіцыйных звестак пра яго здароўе за 31 год амаль няма. Хоць паводле дактароў з белых халатаў праблемы ёсць. Дыябет, артроз левага каленнага сустава, праблемы зроку, мочакаменная хвароба, радыкуліт, ампутацыя пальца ступні. У дэмакратычных краінах усё інакш. Там прэзідэнт краіны публічны пацыент. У ЗША і Францыі вынікі медычных аглядаў прэзідэнтаў публікуюць. У Польшчы абмяркоўваюць адкрыта і афіцыйна. Часам падрабязна, вага, ціск, нават залежнасці, бо гэта празрыстасць. Часам публікуюць дадатковыя звесткі. Напрыклад, калі ў Рэйгана выявілі паліп, пра гэта паведамілі афіцыйна. Звычайна ў справаздачах таксама пішуць пра магчымыя праблемы і шкодныя звычкі, як у Абамы з курэннем. А вось Лукашенка і Пуцін робяць усё наадварот. Публічна жалезнае здароўе. У рэальнасці медычная таямніца за 7 пячаткамі.